Перший у республіцы сямейны дом для молодых людей з абмежаванымі магчымасцямі у 2000-м адкрылі ў вёсцы Клімука Гомельскага района. Нельга сказаць, што гэта было вельмі проста. І сумненні ўзнікалі, і розных праблем хапала, як у любой новай справе. Хоць мэта была вельмі гуманная, дапамагчы маладым людзям з абмежаванымі магчымасцямі адаптироваться да жыцця ў грамадстве. Светлана Лапо сёння узначальвае дабрачынную арганізацыю па ахове жывёл. У 2000-м яна была сярод першых жыхароў сямейнага дома. Благодаря этому дому мы можем теперь самостоятельно проживать. Благодаря этому дому мы много чего умеем, и благодаря этому дому он нам прибавил смелости в жизни. Потому что когда ты выходишь из интернатного учреждения, у тебя, как правило, паника, у тебя, как правило, растерянность, потому что ты не знаешь, в чем будет состоять твоя дальнейшая жизнь. Сёння у сямейным доме для маладых людзей з абмежаванымі магчымасцямі пастаянна пражываюць 4 чалавекі. Плюс прыкладна на месяц сюды прыязджаюць выхаванцы дамоў-інтэрнатаў. Усё ж такі такой практыкі самастойнага жыцця у спецыялізаваных установах не атрымаеш. У пакоях, здаецца, ёсць усё для нармальнага жыцця. Ноутбукі, на якіх можна глядзець тэлеперадачы, спартыўныя трэнажоры, але што ўражвае больш за ўсё, так гэта вельмі вялікая колькасць абразоў. Аб чым жыхары сямейнага дома размаўляюць са святымі на абразах, вядома толькі ім. Ад пераважнай большасці маладых людзей, якія знаходзяцца ў дамах-інтэрнатах, бацькі адмовіліся яшчэ ў радзільных дамах. Падчас святкавання 15-гадовага юбілею першага ў рэспубліцы сямейнага дома для маладых людзей з абмежаванымі магчымасцямі пасол Великабрытаніі Брюс Бакнелл у знак павагі да гаспадароў размаўляе на рускай мове. Урэшце сямейны праект гэта пацверджанне магчымасці эфектыўнага супрацоўніцтва краін у гуманітарнай сферы. Да таго ж, сёлета Беларусь падпісала міжнародную канвенцию о правах инвалидов, чем продемонстрировала свое имкнение больше уваги надавать этой категории населения. Может быть, это знак, что для правительства это важная задача. Также это знак важности политики социальных защиты. З британскага боку удзел у стварэнні сямейнага дома 2000 прыняла дабрачынная арганізацыя праект падтрымкі дзецям Беларусі. Сёння яе выканаўчы дырэктар Лінда Уолкер кажа, што зробленым цалкам задаволена і агучвае новыя планы адкрыць яшчэ адзін сямейны дом для маладых людзей, якія маюць невялікія адхіленні ў псіхічным развіцці, але пры адпаведнай дапамозе змогуць самастойна жыць у грамадстве. Мы планируем открыть такой дом не на долгий срок, а на временное пребывание молодых людей там, для того, чтобы они побыли там какое-то время, приобрели навыки, и потом другие вместо них приехали. Олег Сентеров, Игорь Марыщенко, телерадиокомпания «Гомель».